подписчики, сегодня у нас 8 красавіка 2025 года. Показываю, як укараніліся мои чаранкі, якія я ставила 26 сакавіка у разведзены радзігрын жоўты. Ну, вось амаль, практычна 100% укараненне. Вось як яны цудоўненька выглядаюць. Зараз буду перасаджваць, здыму зноў чаранкі і будзе прыгажосць. Працягваю той же ролик. Паглядзіце, як выглядаюць карэньчыкі. Прычым у стаканчыку сядзіць аж 6 чаранкоў. І все выдатна укараніліся. Цудоўна. Стаялі пад лампай. Літа. Ось, я задаволена вынікам. А вось так ён выглядае без стаканчыка. А вось якая прыгажосць. Якія карэньчыкі беленькія, жиденькие.